Калі бачыш, якія выдатныя будынкі людзі ўзводзілі ў даўніну, міжволі думаеш, што яны былі больш разумныя за нас. Архітэктура. Цэлыя краіны гавораць з намі менавіта на гэтай мове, і мы можам яе разумець. Азбука гігантаў на тэлеканале «Беларусь-3». Палац Сапегаў у Ружанах. Палітычны калізей часоў росквіту Вялікага княства Літоўскага. Яшчэ некалькі сотняў гадоў таму бліскучы цэнтр літвінскага свету, ганаровы двор, шматузроўневы бункер і нават прататып сучаснага метрапалітэна. Палац, дзе прымалі манархаў і хавалі казну, дзе строілі ваенныя планы і вырашалі лёс дзяржавы і народа. Час знёс у далёкае мінулае прыдворныя страсці, але шматвяковыя сцены па-ранейшаму працягваюць захоўваць гісторыю сваёй магутнай архітэктуры – архітэктуры Беларусі. Па адной з легенд, паселішча ў сваю бытнасць было названа ў гонар старажытна-славянскай багіні Ражаны, якая нарадзіла ў таямніцы ад жорсткага мужа Ярылы Сонца дзяўчынку Лелю. Багіня вырашыла пакінуць нованароджаную дачку на беларускай зямлі, абяцаўшы, што тут да яе не наблізіцца ні адзін уладарны муж. Але ў 1598 годзе мясцовыя байкі не пераканалі толькі ўзышоўшага на еўрапейскі палітычны алімп 40-гадовага канцлера ВКЛ Льва Сапегу за 30 000 коп літоўскіх грошаў набыць гэтыя землі ў Барташа Бруханскага. На пачатак 16 стагоддзя гэтыя грошы прыкладна былі роўныя 4 мільёнам, нават па тых часах сума каласальная. У 1598 на гэтыя грошы можна было ўтрымліваць персанальнае войска ў 1500 душ або купіць цэлы востраў у заліве Фэрт оф Клайд. Але маладога магната мала цікавіла раскоша. Будучы бліскучым военачальнікам, Сапега жадаў пабудаваць не столькі палац, колькі амаль бункер, непрыступную крэпасць з умацаванымі сценамі і шмат'яруснымі скляпамі. Для беларускага дойлідства гэта быў праект стагоддзя. На думку экспертаў, узвядзенне комплексу пачалося з тайнага будаўніцтва скляпоў. Паступова сыходзячы на кожны метр у глыб зямлі, будаўнікі змянялі ландшафт, выводзячы замак на самую высокую кропку ў акрузе. На вялікі жаль, імя дойліда, які кіраваў узвядзеннем замка, адышло ў нябыт. Сапега не палічыў неабходным захаваць аўтограф архітэктара ў аналах гісторыі. Чарцяжоў таксама не захавалася. Прычыны таго, што палац першапачаткова задумваўся як абарончае збудаванне, пакінуць будаўнічую дакументацыю азначала б падарыць перавагу саперніку. Невядомая і дата пачатку будаўніцтва. Аднак ёсць здагадкі, што замак будаваўся па праекце фларэнтыйца Санцы Гуччы, прадаўжальніка дрэздэнскай архітэктурнай школы. Да гэтага палаца былі прабудаваны з абодвух двух бакоў паўцыркульныя такія аркады. Ну, іх нават аркадамі назавеш, бо арак няма. Каланады, вось гэта так будзе больш дакладна. І каланады таксама непростыя, таксама спараныя, як на галоўным фасадзе, яны не такія высокія, спараныя. І вось тут самае дзівоснае, вось асабіста для мяне. Звычайна, што мы бачым на сваім узроўні? Ну, дрэвы, лес, там у горадзе все застаўлена будынкамі, гарызонты мы не бачым. Тут ёсць лінія гарызонта, але яшчэ ніжэй апускаецца, і там таксама неба. Ось, на Беларусі я такого з узроўня зямлі больш нігде не бачыў. Пры Сапегу Ружаны сталі цэнтрам палітычнага жыцця дзяржавы, а яго воссю крыжападобны ў плане з 3 абарончымі вежамі замак. Тут канцлер частаваў манаршых асоб віном з раскошнага 3-літровага крыштальнага кубка, празванага Іванам, фамільнай каштоўнасці роду Сапегаў. Што цікава, падчас прыезду караля ўсіх мясцовых жыхароў выселілі за межы Ружан, а іх дамы заняла прыслуга каралеўскага двара.
У некаторых крыніцах паведамляецца аб таемным распараджэнні военачальніка збудаваць прама пад замкам падземны праход, па якім за гадзіну можна будзе дабрацца ад знакамітых катакомбаў да палаца ў Косава. Прычым тунэль павінен быў стаць настолькі велізарным, што ў ім можна было б ехаць на конях. Аднак абаронная марнатраўнасць на мяжы параноі і згубіла бюджэт канцлера. Грошай сямейству Сапегаў не хапіла і для таго, каб дабудаваць бакавыя вароты. Тут пышная гісторыя аднаго амаль манаршага ўзыходжання сканчаецца, род Сапегаў абрываецца. Некаторыя гісторыкі паведамляюць пра праклён, узлаванай за пакаранне сваёй сям'і жанчыны. Зрэшты, раптоўна пасля гэтага інцыдэнту памірае і сам Леў Сапега. Спадчыннікі ружанскага замка пачынаюць ваяваць з суседзямі і з'язджаць з глузду. Падчас нашэсця канфедэратаў шведаў, а таксама ў перыяд сямігадовай вайны маёнтак разрабавалі і спалілі. Залатыя таямніцы роду адышлі ў нябыт. Новы росквіт чакаў рэзідэнцыю з прыходам Аляксандра Сапегі, намесніка вялікага гетмана ВКЛ. Сядзіба пачынае перабудоўвацца з асаблівым размахам па праекце прыдворнага дойліда Яна Самуэля Беккера. Ён і прапанаваў праект палацава-замкавага комплексу. Дзве вежы старога палаца былі разабраны, а трэцяя ўключана ў склад новага будынка. Падчас перабудовы замка ў палац былі знішчожаны, дэмантаваны дзве вежы. Дзве менавіта паўднёвая і ўсходняя. Але адна вежа была ўсё ж такі пакінута, менавіта заходняя. Яна была пакінута ў заходнім тарцы, і каб яна не вылучалася так асабліва і каб не псавала агульны строй, такую архітэктоніку, то паабапал з двух бакоў гэтай вежы сам будынак быў падоўжаны. І такім чынам увесь гмах стаў сіметрычным у плане. Фасады прынялі класічны выгляд, але дах застаўся мансардным, з заломам. У 1784 годзе Сапегі прымалі тут апошняга польскага караля Станіслава Аўгуста Панятоўскага. Госці Сапегаў траплялі ў палац праз уязную браму у выглядзе трыумфальнай аркі, па абодва бакі якой размешчаны флігелі. Двор і цяпер уяўляе сабой велізарную замкнёную прастору, а ў цэнтры яго палац, у якім былі парадныя і жылыя апартаменты. Паўкруглая каланада звязвала палац з заходнім і ўсходнім карпусамі. У іх размяшчаліся карцінная галерэя, тэатр і манеж. Жонка Аляксандра была прыхільніцай драмы, і ў асноўным дзякуючы ёй у рэзідэнцыі з'явілася шыкоўная дваровая пляцоўка на 2/3 аб'ёму, якая складалася з тэатра і на 1 з манежа. У тэатры удзельнічала больш за 100 спецыяльна навучаных прыгонных артыстаў і музыкаў. Прычым ён быў вельмі добра абсталяваны тэхнічна. За адно прадстаўленне больш за 3 разы мяняліся дэкарацыі. А сам Беккер пражыў у Ружанах да канца сваіх дзён, атрымліваючы пажыццёвую пенсію ад Сапегаў. Спадчыннік арыентаваўся на еўрапейскія класічныя архітэктурныя каштоўнасці. У маштабе новага палацавага комплексу увасобілася імкненне ўваскрэсіць былую славу Сапегаў і адрадзіць радавы маёнтак, заснаваны самым выбітным прадстаўніком роду, а таксама ідэі эпохі асветы. Абрамленне некаторых вокнаў захаваўся дэкор, упрыгожванні ў стылі у тэхніцы такой так званай графіто. Гэта італьянская тэхніка і асаблівасці яе нанесення. То бок гэта некалькі слаёў тынкоўкі і малюнак з'яўляецца дзякуючы таму, што самы бліжэйшы да нас узровень ці слой тынкоўкі ён зрэзваецца, знішчажаецца паводле контураў малюнку. І, так бы мовіць, фон малюнку пакідаецца ўжо другі, той слой, які быў за ім. Пры характэрнай стрыманасці ў трактоўцы архітэктурнага вобраза комплекс адрозніваўся грандыёзным размахам, блізкім да пабудоў польскага каралеўскага двара. Палац быў фактычна пабудаваны нанова.
Парадны фасад палаца вылучаўся рызалітам з прысценным порцікам з 2 пар калон карынфскага ордэра і пілястрамі па баках. На вяршыні трохкутны франтон са скульптурным барэльефам. Вокны былі дэкараваны вытанчанымі шалёўкамі, трохкутнымі сандрыкамі, карнізамі на кансолях, гірляндамі. Дваровы фасад таксама меў рызаліт. На франтон была нанесеная манаграма ўладальніка. На тыльным фасадзе порціку адпавядала шырокая 10-калонная тэраса, на якую выходзілі вокны і дзверы бальнай залы. Высокія, у барочна-рокальным прафіляваным абрамленні вокны верхняга паверха сведчаць аб яго парадным прызначэнні. Барокко адыходзіла, і ўжо прасочваўся класіцызм. Там, у Францыі. У нас яшчэ не. У нас яшчэ буйнела барокко. Але Сапега ўсё ж такі арыентаваўся на нейкія такія перспектывы такой будучыні, нават далёкай будучыні. І таму ён заклаў тую аснову, якую потом яго сыны падхапілі і зрабілі ў 16 стагоддзі такі, класіцыстычны будынак. Галоўны фасад, вельмі строгі. Па праекту, дарэчы, вось калі паглядзець зараз, там у сярэдзіне стаяць 2 калоны з аднаго боку і 2 з другога. А па праекту было іх 4 яшчэ. Але, мне здаецца, і вельмі добра зрабілі, што оставілі толькі 2. Гэта больш значна, больш весома. Калі тыражыраваць гэты прыём, а ён не такі спараныя гэтыя калоны, спарышы, яны рэдкая такая штуковіна. І калі пачаць тыражыраваць, дык неяк ужо знізіцца і значнасць. Унутры будынак меў люстрана-сіметрычнае размяшчэнне апартаментаў. Да памяшканняў першага парадку адносіліся квадратная бальная зала, вестыбюль і парадная двухбаковая лесвіца. Зала і вестыбюль асвятляліся 2 ярусамі вокнаў. Да флігеля былі прыбудаваны 2 корпуса, у якіх размяшчаліся кухня і стайня. У комплекс таксама ўваходзілі рэгулярны парк, сады, аранжарэя і звярынец. У архітэктуры палаца знайшоў увасабленне сімбіёз адыходзячага барока і зараджэння класіцызму. У дэкоры сустракаюцца элементы стылю ракако. Фасады будынкаў былі дэкараваны руставанымі пілястрамі, ляпнымі гірляндамі, скульптурай, разнастайнымі абрамленнямі вокнаў. Брама зроблена ў выглядзе трохпралётнай трыумфальнай аркі, завершанай статуяй на высокім пастаменце, аформлена разнымі геральдычнымі картушамі з моранага дубу, антычнымі скульптурнымі барэльефамі. Перад брамай была ўсталяваная скульптурная фігура жанчыны, якая паказвае ў бок бярозы картузскай, дзе былі пахаваныя продкі сапегаў. Але нават нашчадкі вялікага роду не былі ў стане ўтрымліваць раскошны комплекс. Штогод палац спажываў неверагодныя суммы грошай, што і прымусіла сапегаў пабудаваць сабе рэзідэнцыю паменш, а радавое гняздо здаць у арэнду пад ткацкую фабрыку. Пасля смерці Аляксандра маёнтак пераходзіць яго сыну Францішку Сапегу, але ён у Ружанах практычна не жыў. Пасля 3-го падзелу Рэчы Паспалітай ружаны перайшлі да расійскай імперыі. А неўзабаве замак і зусім быў канфіскаваны ў казну ў пакаранне за падтрымку сапегамі шляхецкага паўстання. Кнігі з багатай бібліятэкі апынуліся раскіданыя па зборах ад Масквы да Варшавы. 22 мармуровыя скульптуры паступілі ў Эрмітаж. Новым уладальнікам стаў купец, надання называюць яго проста Габрэй. Менавіта ён валодаў фабрыкамі і вытворчасцю. У 1914 годзе па недаглядзе фабрычных прачак тут адбыўся наймацнейшы пажар. Частка сцен абрынулася. Пазней палац часткова адрэстаўравалі, але Першая сусветная вайна ўнесла свае карэктывы. Падчас яе, калі паўстала пагроза захопу палаца немцамі, купец загадвае спаліць палацавы комплекс, эвакуюючы ўсё дабро. У 1960-е гады у двары сядзібы здымалі сцэны фільма «Я родам з дзяцінства». Тады флігеля пры браме яшчэ былі жылымі. І ці то праклён безназоўнай жанчыны, ці то навучанні паганскай багіні Ражаны выраклі спадчыннікаў вялікага роду сапегаў на вечнае лунанне без магчымасці зноў займець дом і прытулак.